Мишка, мышка, птушка і котик. Гэта таксама лялькі-скруткі. Яны зроблены па тых самых тэхналогіях, которымі карысталіся нашы бабулі. Яны не з такіх матэрыялаў, як былі ў нашых бабуль, і не такой формы, але традыцыя засталася. Зрабіць такіх лялек вельмі проста, і зараз мы пакажам, як гэта зрабіць. Вось такое цудоўнае кацяня. А зараз я пакажу, адкуль яно ўзялося. Вось з такіх простых сурвэтачак альбо ручнічкоў. Лялькі-скруткі, таму што мы ўсё робім праз скручванне. З аднаго боку закручваем валікам тканіну, а потым гэтаксама з другога. Две такія кілбаскі атрымаліся. Гэта будуць каціныя лапкі. Вось такія мягенькія. Далей мы што будзем рабіць? Нам трэба галава. Вось так яна будзе. Зараз возьмем гумку і зафіксуем. Коціку патрэбны вушкі, каб трымаў іх на макушцы, каб усё чуў і ведаў, дзе мышы ходзяць. Маленькія гумкі ўзялі і вострыя вушкі коціку зафіксуем. Вось ён прыгажунчык, а каб ён быў яшчэ весялейшы і мілейшы, завяжам яму на шыю бантик. Блакітны котик з ружовым бантикам. Што можа быць больш мілае? Ведаеце, мне здаецца, што дзеці, яны вераць у тое, што бацькі альбо старэйшыя іх таварышы, сябры могуць усё, што яны чараўнікі. І вось такія цацкі дапамагаюць нам падтрымаць гэты аўтарытэт. Зрабіць такую лялечку вельмі проста, а дзіця будзе радавацца. Наступная лялька-скрутка – Мішка, мядзведзянятка. Звычайна дзеці вельмі любяць мядзведзяў і вельмі любяць з імі гуляць. Мішкі такія ў казках заўсёды добрыя, моцныя, такія, можа, трошкі марудныя, але мілыя і смешныя. Вось мы ізноў скруцілі, скрутачку зрабілі. Вось яна ў нас такая з двух бакоў дзве трубачкі, а зараз робім фокус. Перакрыжоўваем такім чынам і загортваем вось так, каб усе 4 валікі атрымаліся з аднаго боку. Падраўняем трошачкі, каб быў тварык роўненькі ў мішкі, і возьмем гумку, аддзелім ёю галаву. Лапкі, ножкі, галава. Вось так, ёсць лапкі, ёсць ножкі, ёсць у нашага мішкі галава. Зараз трэба зрабіць вушкі. Для гэтага возьмем яшчэ 2 маленькія гумкі, возьмем, которые дапамогуць нам сфармаваць мішку вушкі. Вушка будзе правае, вушка будзе левае. Кругленькія вушкі ў мішкі, там мы вось так перацягнем іх гумкамі. Ось, адно вушка ёсць. Вітанкі, Мішка, ці ты мяне чуеш? Ужо на адно вуха чуе. А зараз зробім другое вушка. Вось яно вушка, яшчэ адно ў мішкі. Мядзведзік, вітанкі, ці ёсць у цябе смачны мёд? Ці будзеш ты нас частаваць? Ну, Мішка кажа, што абавязкова нас пачастуе, калі мы завяжам яму на шыйку стужачку. Вось ён такі. Мішка, Мішуля, як цябе будзем клікаць? А хочаш, мы табе кветачку дамо ў падарунак? І ты яе каму-небудзь з дзяцей прынясеш. Вось такі Мішка з бантикам і ружаю.
А бывае такое, што да нас прылятаюць птушачкі. І птушку таксама лёгка зрабіць з маленькага ручнічка ці сурвэтачкі. Гэтым разам складзём роўненька па дыяганалі, каб атрымаўся трохкутнік. А далей будзем рабіць скрутку, бо лялечкі ў нас звычайна такія і ёсць. Лялечкі-скруткі. Вось так згарнулі, маленькі куточак пакінулі і перагнулі папалам. Глядзіце, гэта галава птушкі і дзюбка, которая можа адкрывацца. Што робім далей? З аднаго боку, вось адзін гэты хвосцік, што ў нас атрымаўся, складаем такім гармонікам у 3 складачкі. Хвосцікам абгортваем вакол. Абгортваем уважліва, дацягваем да канца і запраўляем у сярэдзінку. Тут таксама можна выкарыстаць гумку, але можна, ў прынцыпе, абысціся і без яе. Дастаткова уласнай даўжыні сурвэтачкі для гэтага бывае дастаткова. Ось так. Вось у нас птушка, вось у птушкі хвосцік, вось у птушкі дзюбка. А што нам птушачка прынясе? А яна нам прынясе нейкія добрыя навіны і кветачкі. Вось такая птушка, ружовая, прыгожая, вельмі вясновая і цёплая. Ідзі, птушачка, да астатніх. А яшчэ мы можам зрабіць зайчыка. Для гэтага складзём у сярэдзіну з 2 бакоў. Вось так, каб роўна папалам, па палавінцы склалася наша сурвэтачка. Потым, вось так адмяраем адлегласць, вось куточак закладаем, каб роўна было з 2 бакоў. І збіраем у складачкі, замацоўваем гумкай. Гэта будзе заечае вушка. Зайчыка мы яшчэ не бачым, а ён нас ужо чуе, бо вушка ў яго ўжо на макушцы. Зайчык ужо нас чуе. З другога боку таксама збіраем. І таксама замацоўваем гумкаю. Вось, вушкі ў нас ёсць. Трэба зрабіць зайчыку галаву. Возьмем шматок ваты і ўкладзём вось сюды паміж вушкамі. Вось яна, зайчая мордачка, ўжо пазірае на нас. Далей трэба зрабіць зайчыку лапкі. Вось гэтыя 2 канцы, которые ў нас вольныя, таксама можна сабраць блізенька сюды і паднесці да галавы. А потым ужо яшчэ адной гумкаю замацаваць ручкі, галаву і цела зайчыка. Яшчэ паўмінуткі, яшчэ разок абгорнем гумачкаю, сцягнем, падраўняем. Вось такі ў нас зайчык атрымаўся. Зайчык таксама хоча стужачку. Для зайца ў нас ёсць чырвоная стужка. Завяжам яе, упрыгожым нашага зверыка. Вось ён у нас такі атрымаўся. Збірайцеся, нашы звяры. Хто тут у нас ёсць? Коцік, абармотнік, мішка, птушка і зайчык. Можна гуляць і нават прыдумаць казку з гэтымі героямі і разам з дзецьмі ў яе пагуляць.